Добрый дзень, паважаныя спадарыні і спадары. Надыходзіць 40-я гадавіна Чарнобыльской катастрофы. Я хотел бы поговорить на эту тему, паколькі я ёсць сведкам таго часу і сведкам тых праблем і тых падзей, якія тады адбываліся. Это была страшэнная катастрофа для беларускага народа. Станцыя ўзарвалася ноччу 26 красавіка 1986 года. І адразу гэтая падзея была засакрэчана уладамі камуністычнага Савецкага Саюза. Людзі нічого не ведалі, што рабіць, што адбываецца, хаця слухі былі. І вось тады, калі здарылася гэта катастрофа, людзі не былі інфармаваныя аб тым, як сябе паводзіць. І гэта было не проста неведанне, што рабіць з боку ўлады. Гэта была палітыка чарнобыльскага генацыду. І вось на гэтым я хачу спыніцца. Прайшоў час, шмат што стала вядома, шмат што было прааналізавана, і зараз упэўненасцю мы можам гаварыць аб тым, што гэтая катастрофа была выкарыстана уладамі Савецкай Расіі для знішчэння беларускага народа, беларускай нацыі і украінскай нацыі. І цяперашнія падзеі, якія адбываюцца ў Беларусі і ва ўкраіне, гэта пацвярджаюць гэтую варварскую палітыку, гэту варварскую псіхалогію. Такім чынам адбылася катастрофа. Першае, што трэба было зрабіць, гэта праінфармаваць насельніцтва, як зберагчыся ад радыяцыі. Нічога падобнага не было зроблена. Было ўсё засакрэчана. І вось тады, калі адбылася гэтая катастрофа, людзі нічога не ведалі, і улады камуністычныя ведалі. У пачатку мая, на 1 мая, гомельскія камуністычныя ўлады, гомельскім абкамам КПБ тады кіраваў такі Камай, это злачынца, яны вывелі беларускіх дзяцей, все школы беларускія Гомеля на дэманстрацыю. І тысячы беларускіх дзяцей у Гомеля дэманстравалі, вітаючы камуністычнае свята 1 мая. А справа вось у чым, што адразу, калі адбыўся выкід радыяцыі, то першым чынам найбольш разбуральна дзейнічалі ізатопу йоду. Ізатоп йоду распадаецца на працягу 8 дзён, першы паўраспад адбываецца. І калі папярэдзяць насельніцтва, і ў гэты час, каб людзі стараліся не выходзіць на вуліцу, каб людзі закрывалі люфцікі, вокны, і за некалькі месяцаў гэты йодзісты удар звёўся фактычна да нуля, таму што адбылося некалькі паўраспадаў ізатопа, і радыяцыя зменшыла. Камуністы это ведалі, але на гэта не зрабілі. Наадварот, каб зацвердзіць, што нічога не адбылося, все хорошо, прекрасная маркіза, як жартавалі тады, яны вывелі нашых дзяцей пад удар. Все гэтыя дзеці захварэлі. Я об гэтым яшчэ скажу, потым нам прыйшлося увесь час іх ратаваць, вазіць за мяжу у чыстыя зоны, у чыстае харчаванне. Але 70% дзяцей беларускіх у той час было хворае у выніку чарнобыльскай катастрофы. Гэта першае. Другое. Для таго, каб засцерагчыся ад йодзістага ізатопа, ёсць пратэктар. Это йодзісты калій. Ёсць таблеткі йодзістага калія. Это вельмі танны хімікат. І яго трэба для чалавека некалькі міліграм. Ён ёсць усюды. І калі думаць пра народ,
то трэба было б, каб камуністычныя ўлады паведамілі, што ўсе людзі, все беларусы у аптэках, у бальніцах усюды павінны набыць гэты хімікат і прымаць яго увесь час, пакуль адбываўся гэты паўраспад йодзістага калія. Нічого падобнага не было зроблена. Яны, паўтараю, яны ведалі, але яны гэта не зрабілі. І наш народ атрымаў велізарную дозу радыяцыі. Трэці момент, вельмі важны, які скрываўся доўгі час. І толькі праз некалькі месяцаў мы даведаліся аб тым, што было. Вецер у час катастрофы дуў на поўнач. І вось радыактыўныя воблакі пайшлі на Беларусь. 70% радыактыўнага рэчыва высыпалася на тэрыторыю нашай краіны у выніку вось гэтага ветру. Вецер дуў на поўнач, але ў гэты час у Маскве была арганізавана спецыяльная эскадрылья самалётаў, якія рассыпалі адпаведнае рэчыва ў атмасферы Беларусі, каб апусціць радыактыўныя воблакі на нашу тэрыторыю. Якая была прычына? Яны баяліся, што вецер можа змяніцца і пачаць дзьмуць у паўночна-ўсходнім накірунку на Маскву і на расейскую тэрыторыю. І каб гэтаму запабегчы, яны рашылі тайна апусціць гэтыя воблакі на Беларусь. І апусцілі. І такім чынам у Магілёўскай вобласці, Чэракаўскі раён, Сваўгарадскі, Касцюковіцкі, там радыяцыя была такая, як і ў 30-кіламетровай зоне вакол Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Вось трэцяе злачынства. Злачынства генацыду нашага народу. Ужо ў канцы 90-х гадоў, пачатку 2000-х гадоў, аб гэтым было ўсё вядома. Як толькі арганізаваўся Народны фронт у 89-м годзе, мы ўсю сваю дзейнасць прысвяцілі, каб раскрыць праўду пра Чарнобыль і каб ратаваць наш народ. У значнай ступені гэта нам удалося, калі мы мелі фракцыю ў Верхоўным Савеце. Мы падрыхтавалі чарнобыльскае заканадаўства, якое дапамагала людзям лячыцца, ратавацца ад тых хвароб, якія не атрымалі. Мы стварылі 2 арганізацыі дзецям Чарнобыля, якія вывозілі тысячы беларускіх дзяцей за мяжу, ў Ірландыю, Італію, розныя краіны, каб яны падыхалі свежым паветрам, каб яны елі чыстыя прадукты, каб яны захавалі сваё здароўе. Вось такая была барацьба. І дзесьці на пачатку 2000-х гадоў я быў у Нью-Йорку, да мяне прыйшлі журналісты з BBC. Яны здымалі кінафільм пра надвор'е. І я ім расказаў пра Чарнобыль. Аказваецца, яны нічога не ведалі. Яны нічога не ведалі з таго, што ведала ўжо ўся Беларусь. І тады я ім прапанаваў зняць по-другому свой фільм. Зняць гэты фільм пра Чарнобыльскую катастрофу. І я ім падказаў прозвішча аднаго чалавека, лётчыка, палкоўніка Грушына, які жыў у Маскве, і які камандаваў гэтай эскадрылі, якія апускалі радыактыўныя воблакі на галовы беларускага народа. Я ведаў яго прозвішча, тому што яно было надрукавана ў газеце «Савецкая Расія». Яны цынічна пісалі аб тым, што яны павінны былі гэта зрабіць, каб воблакі не пашлі на Маскву. І вось гэтыя журналісты паехалі ў Маскву, нашлі гэтага Грушына, ён яшчэ быў жывы, бо астатнія лётчыкі не паўміралі ўжо. Это таксама былі смертнікі. У Расіі не лічацца з жыццём чалавека. Ім трэба было зрабіць адпаведную брыдкую справу, яны зрабілі, астальныя людзі памерлі. Но Грушын яшчэ быў жывы. І вось журналісты ўзялі ў яго інтэрв'ю. І было такое пытанне яму: скажыце, а чаму вы апускалі гэтыя воблакі ў Беларусі? І ён кажа:
Ну как же? Они же могли бы пойти на Москву, на территорию России, и тогда бы могли погибнуть люди. Выявляете, який отказ? И вот он так думал. В Москве так думают, что только яны люди, остальные не люди, им можно ахвяроваться. І цяперашнія, паўтараю, падзеі ва ўкраіне і ў Беларусі пацвярджаюць гэта. Пацвярджаюць гэтую страшную псіхалогію арды, якая вісіць над намі як каршун. Так вось, такі быў чарнобыльскі генацыд. І гэта яшчэ не ўсё. Гэта яшчэ не ўсё. Ён працягваўся далей, калі ўжо было прынята заканадаўства, былі забароненыя севазварот на гэтых землях, таму што былі атручаны цэзіем, затручаны стронцыем, рознымі изотопамі. Это бяда, высялялі людзей, это дзякуючы старанням Народнага фронта, ўсё гэта было зроблена. І вось калі настаў 94 год і пачаўся лукашызм, гэта ўсё працягваецца. Чарнобыльскі генацыд да сённяшняга дня вісіць над намі. Землі, якія нельга было апрацоўваць, якія нельга было вырашчваць над ім там гародніну, жыта, пшаніцу, яны зараз у севазвароце. Яны зараз даюць прадукцыю сельскай гаспадаркі. І гэта прадукцыя не ідзе ў Маскву, яна не ідзе ў Расію. Расія не купляе гэтую прадукцыю ў Беларусі, яна застаецца ў Беларусі для беларускага народа. Гэта мы, беларусы, ядзім гэтыя радыеактыўныя прадукты. Вось гэта і ёсць расійскі чарнобыльскі генацыд, які працягваецца. Мушу яшчэ сказаць, што вось такая палітыка выклікае вялікую небяспеку, калі пабудавалі астравецкую атомную электростанцию. Гэта была самая дрэнная пляцоўка, там нельга было будаваць. Там геалагічныя пліты, якія кожныя 100-150 гадоў даюць землятрус. Эта станція можа разбурыцца. І трэба ведаць псіхалогію гэтых людзей, якія пачалі вайну супраць Украіны, якія акупавалі Беларусь. Яны здольны на ўсё. У мяне ўзнікае пытанне, а чаму узарвалася менавіта чарнобыльская электрастанцыя? Яна размешчана на мяжы Украіны і Беларусі. Такіх жа станцый шмат, дзесяткі на Украіне, шмат у Расіі. А от узарвалася менавіта гэтая. І бачым, што адбывалася, як быў выкарыстаны гэты выбух. Прэзідэнт Советского Союза Горбачов, ён жа першы сакратар ЦК КПСС, выступіў только праз 14 дзён па тэлебачанні з інфармацыяй, што адбылася невялікая аварыя. Зараз прайшло 40 гадоў. Некаторыя людзі, якія раней маўчалі, яны зараз сведчаць такія факты, што гэтая чарнобыльская электрастанцыя была ўзарвана спецыяльна. Няма доказаў пакуль што только сведчанні тых людзей, якія зрабілі аналіз, якія разбіраюцца ў гэтым. Але я лічу, што гэта цалкам магчыма, гледзячы на ўсю тую палітыку, якая творыць гэтая краіна. Прычына, якая была ў тым? Прычына была ў тым, што Савецкі Саюз у 86 годзе ўжо дыхаў на ладан. Была эканамічная катастрофа, ён павінен быў разваліцца. І такой падзеяй мяркуецца. Некаторыя недалёкія людзі думалі выратаваць гэтую імперыю, адцягнуць увагу, пусціць гэта ўсё на захад. А вецер пачаў дзьмуць не на захад, а на Беларусь. Думаю, што пройдзе час, і гэта ўсё высветліцца. Таму што гэта з'ява, якая не можа застацца у таямніцы. Нічога не засталося і не застанецца да канца. І перад Богам усе гэтыя людзі адкажуць. І адкажуць тыя, якія пайшлі ўжо жыцця той жа Камай, ён адкажа перад Богам.
таму што гэта было пакушэнне на цэлы народ, і ад яго залежала гэта не рабіць, а яны это рабілі. Я лічу, што мы, беларусы, павінны гэта ўсё ведаць. Мы павінны ведаць, у якім стане мы знаходзімся. Мы павінны абараняць саміх сябе. Мы павінны разлічваць на будучыню, як нам распарадзіцца з гэтым няшчасцем чарнобыльскім, як нам распарадзіцца з астравецкай атамнай электрастанцыяй, як нам распарадзіцца нашым народным лёсам і нашай свабодай. І калі будзе наша свабода, а яна будзе, гэта ўсё будзе вырашана нашым народам. Слава нашаму вялікаму народу, жыве Беларусь, жыве вечна!